Дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. На сучаснай палітычнай карце свету пазначаны 193 незалежныя дзяржавы. Сярод іх і наша з табой радзіма, Рэспубліка Беларусь. Дзяржава — гэта дом для народа. У нашай дзяржавы ёсць межы, якія прызнаюцца ўсімі краінамі свету, і сімвалы, якія гавораць пра найгалоўнейшыя каштоўнасці дзяржавы. Гэтыя сімвалы — сцяг, герб і гімн Рэспублікі Беларусь. Сцяг Рэспублікі Беларусь чырвона-зялёнага колеру з белай палоскай нацыянальнага арнаменту. Чырвоны колер — гэта колер сонца, колер жыцця. Зялёная паласа — сімвал прыроды, лясоў і балот, на якія багата Беларусь. Белы колер — колер свабоды і чысціні, а узор арнамента — сімвал пажадання багатых ураджаяў. Пра адвечныя каштоўнасці беларусаў сведчыць герб Рэспублікі Беларусь. Выява планеты Зямля і сонца над ёй гаворыць пра жаданне міру народам усёй зямлі. Абрысы Беларусі ў сонечных промнях сведчаць пра гатоўнасць захоўваць свае граніцы і разам з тым ладзіць добрасуседскія адносіны з усімі дзяржавамі. Снапы жыта з ільном і канюшынай, перавітыя сцягам, сімвал працавітасці беларусаў і любові да зямлі, прыроды. Усе каштоўнасці народа, замацаваныя ў сімвалах сцяга і герба, словамі выказаны ў гімне Рэспублікі Беларусь. Президент Республики Беларусь является руководителем государства, гарантом Конституции, прав и свобод человека и гражданина. Президент несет ответственность за реализацию основных направлений внешней и внутренней политики. Он представляет нашу страну в отношениях с другими государствами. Согласно Конституции Республики Беларусь, президент олицетворяет единство народа.